Ну что, всем дороги. Сегодня цудоўнае надвор'е и самый час подготовить наш куратник. Вось, для пачатку трэба зняць вот гэтае ўсё, что я тут прышпандурыў. Это неяк цібет сорвался. И паколькі ён здаравенная ласіна, што паламаў свой вольер, дык гэтая зялёная сетка яго не ўтрымала. Падушыў шмат курэй. Шчыра хацеў забіць яго. Жартую я. Але мне не моцна, канешне, падставіў і расчараваў. Ну што, пачнем з таго, што здымем гэтае ўсё ламачча. Ну вось, выглядае ўжо куды лепш. Зараз мяне чакае самая вясёлая частка. Яшчэ вот дверь дарвалася. Зараз мне трэба убраць вось гэтае ўсё. Слой такі добрый. Вельмі прыемнай субстанцыі, так сказаць. Я спадзяюся, яна не будзе вельмі шманяць. Ну вось, зараз пачну. Для пачатку, конечно, я приберу вот это все. Ну что, можно сказать, мне пошанцевало. И оно уже поспело перагнить и не так воняет, как могло бы. Ну, увогуле, не так, как бы я чую нечто. Ну и добре. А не, все ж воняет. Я зараз сяжу и нечто такое. Могло быть и горше. Эх, ну ладно. Ух ты. Пригоже. Куда пошла бодяга? Целая куча. Там яшчэ, мабыць, тачка. А то, мабыць, і две. Фу. Вось гэта да. Ну вось, выгул почистил. Все чистенько. Теперь сам куратник. Ну тут такая сена. Не шмат говняшек. Будзе прасцей, конечно. Потом покажу уже. Выгреб сена с какулями. Так само, мабуть, сена уже потым новая постелим. Ее нейкая шашка, кажуть, от паразитов кидаешь туды, и она их травить. Ну, перед курками треба будет это зрабіць. Ну и вось насесты. Там дверь. Там, конечно, убрал. Неяк так. Вось гэта лампа, якая грэе зимой. А так мой свет можно давать, калі не хапае. Вось тут насесты. Адломалася, трэба новую зрабіць. И каб их яйки вот так вот достаешь, не турбуешь так моцно курок, такі багажник. Все утеплено, двойный слой, минвата. Бачите, ось такая стена, вот там бачите, минвата, так само. И там под дахом у нас минвата, подлога, так само минвата. Везде шкло, бачите, двойное шкло. Вот такая дверь. Такі ось дверца. Так собі ще розвалилася. От саме треба зробити. Ось. Короче, зараз я буду, як треба, як було,
а потім ще, мабуть, допрацюю. Бачите, удлиняльник тягнув. Так само у мене тут я вже зняв, мені треба було, а тут він вже не потрібний був. Ліхтар світодіодний був, як вечором включати. Коли темно, вже рано становиться. Ось такий акуратник. З вихолом на 15, 8 хапає, 15 штук, саме тоє. Їм тут тепло, утульно. Ну и место там хапает так само. И что у нас всякие драпежники там летают, я не тягаюсь курей, тягают. И лисы сустракаются. Бывает. Так что лепш, каб яны тут такого гуляли себе. Тут така петля лопнула. Вот такие петли. Не ведаю, где их знайшов, но я их знайшов, а не набывал. Вот она и отжила. Там вот дверь крыху провисла. Ну и... Конечно, треба ось ногой вверх і ось і зачиняємо. З того боку так само є. Коли заходиш там, каб яны не збегли, зачинився і там ворушися. Короче, петлі нам треба набити. Новые нормальные повесить, все будет добро. Да. О, не откроется. Конечно, незручно. Так. Ну тут такая уже полепше будет, але ну ты таки откроешь просто. Заходишь, откроешь. Дверь як дверь. Нормально. Ну, будем далей. Ось тут так у меня мерседесовская система в прошлом году сломалась, я ось новую зробил. Ну, фигак. Опа. Як у Мерседесі. Все так. Як треба. Так само. Оп. Опа. Все. Тримає. Тримає. Опа. Ну, пригожиш, не? Кажется. Поползень. Только что тут гуляла. Теперь там. Драпежница. Так, а у меня на сёння атрымліваецца ўсё. Вечер. Завтра на працу. У панядзелак ужо дапрацую, бо я уже таки вырашыў. Вось нагатаваў гэтыя такія рэшоткі з-пад халадыльнікаў. Іх знутры прыхлабучу, закраплю, сцягну, каб не хвалявацца, што мабыць нават такі конь як Тибет паспрабуе туды прорвацца і не зможа. Карацей, хочу уже зрабіць, дык зрабіць. І посуд я выкупаў, вот столькі посуду. Вот столькі посуду я там выкупаў. Яно ўсё, яны яго тапталі, затаптывалі. Ну, там у тазіку быў пепел, мы туды кідалі з пяском, мяшалі, каб яны купаліся. Вось, а астатняе просто ці вада, ці ежа нейкая. Яны ўсё гэта утоптывалі, і я гэта ўсё выкапаў шчасце. О, мне падабаецца этот бабулі. Яшчэ з вёскі з Цімкавічах. Я яе сцягну, неяк там подцягну, выпраўлю і павешу. Толькі зараз буду рабіць гэта на вясу. Недзе к сцяне, як бы не на зямлі, каб ляжала. Ну, мабыць, там вот зраблю такое. Ну, карацей, каб яно над зямлёй было. Такі план, і мы яго пакідаем на панядзелак. Завтра, што на завтра? Нядзеля. Завтра мне на працу, на якой няма святла. І мне ўжо патэлефанаваў мой зменшчык, якого я змяняю, і папярэдзіў, што святла няма,
ні вады, ні пагрэць, ні халадзільнік не працуе, нічога не працуе. Ну і ацяпленне таксама не працуе, і галоўна не памёрзнуць, і нешта трэба прыгатавацца, што і ежу не згатаваць. Ось так. І все, і ноут я не возьму з собой таксама. Я бяру ноут, там, мабыць, монтаж раблю, нешта яшчэ. Таксама не возьму ноут, бо ну, ён высадзіцца. І смартфоном прыйдзецца карыстацца таксама асцярожна, каб не высеў да раніцы. Там же будильник, не знаю, прачнуцца, такі прыгатавацца, чакаць працаўнікоў. Карацей, такая фігня. Так, нарешті добраўся. Я его латав, ён такі непрыгожы быў, прыгажэй, пока он его ламаць не пачаў. Як пачаў ламаць, начаў я его скручваць як магу, але і гэта яго не ўратавала. Гэта давольны мармадзюк яго разлупіў. А мне трэба гэтая решетка, таму я буду разбіраць яго. Потым уже і вольер збярэм яму неяк, да? Будзе хоць прыгажэй, а не ў гэтай ламачы. Камера, мотор. Дык вось, калі цібетка расправіўся з амаль усімі, у нас засталося 4 куркі, 2 молоденькие и 2 з вёскі бабулиной. Нам подогнали, они такие не старые, такие сярэдненькие, мабуть так. І як мы не намагаліся, і розныя дыеты, вітаміны, лекі, мабыць, нейкі там, мабыць, думалі, яны захварэлі чымсьці, і фізкультуру там нешта подвешвалі, каб яны там рухаліся. Усе умовы, там цёпла, святло давай. Карацей, не несліся і не несліся. Месяц, другі, і уже хутка зіма, а гэта яшчэ святло. У меня там на выгуле был светодиодный ліхтар. І таксама у самім куратніку быў ліхтар. Потым на зіму, калі холодна, калі мінуса, я туды укручваю такую чырвоную. Зараз покажу. Ось яна висіць, я не убраў. Яна грэе. Яна грэе, ну, то бок, вось у нас не гэтай зімой, а позатой зімой, і мы з жонкай заміралі, і тут така было каля, ну, 10, плюс 10, пры надвор'і мінус 10. Ну, то бок вельмі цёпла было. Ну, ён уцеплённы і, ну, зачыняецца ўсё тут. Я ж кажу, двойное шкло, ўсё тут, вот, бачыце, вот всё. І яшчэ ён награе. І яны, карацей, яны не несліся. І ўжо, ну, зіма, і прыйшлося іх забіць. Вось такія справы. Таму мы і ў зіму без курак. Але папярэднія гады у нас былі куркі. Вот зараз мы збіраемся браць рыжуль. Гэта тое, што мы бралі спачатку. Таксама адбракоўка. І першы раз бралі адбракоўку, і недзе месяц мы іх гадавалі. Яны такія, ну, яны пер'я павылезлі, ну, такія, іх трымаюць, мабыць, вельмі шчыльна, я не ведаю. Ну, то бок яны за месяц абрастаюць пер'ямі, усё набіраюць вагу і пачынаюць несціся, але нясуцца кожны дзень, мабыць. Вось, ну, калі не сёння, дык заўтра, але, ну, некаторыя кожны дзень валілі. Яны недоўга жывуць, але нясуцца вельмі добра, і такія вельмі
прыемныя куркі, у сэнсе яны там у меня мабыць былі відосы недзе там на ютубчыку. Ну, такія, ну, на рукі ідуць, такія супакойныя. Вось. Але ж да, ресурс. Такая парода ресурсная, яны несуцца вельмі добра, але і жывуць таксама недоўга, але вельмі прыемныя. Мы зараз будем таксама браць адбракоўку рыжуль, бо у нас з німі ўсё было вельмі добра. І зімой я ж кажу, усе гэтыя умовы, што я вось зараз паказаў з куратнікам, да? Так, гэтага ўсё хапала, каб яны несліся, калі не кожны дзень, так праз дзень. Кожная курка не дзень, так праз дзень, і калі у вас 10, вось уявіце. Таму мы зноў пачнем зноў, і менавіта зноў з рыжуль адбракоўкі. Першы раз атрымаў, там нешта жужжыць. Атрымалася, і я спадзяюся, атрымаецца і ў гэты раз. Гляньте на гэтых хулиганов. Ну-ка. Разляцеліся, да? Не, сядзяць аж галінкі да зямлі. Адзін на бярозу, другі там. Вясна. Шмат тут тюкаюць. Так, ну вось. Паколькі ўжо быў прэцэдэнт, я вырашыў знутры украпіць ось такімі ад халадыльнікаў решоткамі, бо звонку яно не бачна і выглядае даволі такі прыгожа. Але ж, ну, я такія іх закрапляю ось так між сабой, сцягваю як арматуру. Усё гэта добра будзе трымацца. Ніхто сюды не прорвецца, нават такі конь як Тибет. І вось я хацеў сказаць, вось у нас тут такая штука, это мы аддзялялі, калі маладняк быў, і зараз таксама пакінем, бо калі іх вось адразу мы іх засяляем, і яны першыя, мабыць, тыдзень-два, ну, не ідуць у куратніку. Тусуюць тут, такая, а ноч холодна, ну, і іх уручную прыходзіцца хапаць кожную і запіхваць, потым зачыняем, раніцай адчыняем. Але калі яны там, лавіць іх там, гэта я уже не раз узгадываў з Футурамы Зольцберга. Памятаеце, такі, калі ён грэбень свой ставіць, і такі, і ты такі, вот туды, просто так вот. Карацей, вырашылі, што мы просто заблакуем туды праход, пакуль яны самі не пачнуць хадзіць туды, бо гэта срака. І вось зноў, ну што гэта такое? І зноў я ні халера не паспяваю. Што за фігня? Карацей, ўсё закрепіў, ўсё там у жалезе, ніхто не прорвецца. О, таксама зрабіў. Ён уже быў, ён на месца просто прыхлабучыў. Пад'ём, спуск. Такая лесвіца. У нас там лесвіца. Тут такая лесвіца. Трэба яшчэ дадаць узроўні, і хачу нешта зрабіць, але не зусім разумею, што. Ну якія, ну гляньте, якая штука. Чтоб самарэзы не білдаўскія, говно это крывое. Якое злізваецца. Не экскурсівых. Пытаеце, навошта ты гэта зрабіў? А я зараз вам пакажу, навошта. Ось я што нарабіў, Крыхуша табеньца, нічога. Зараз будзе. Ага, ну, гляньте. Прыгожа ж, прыгожа. Дадаткова
месца, каб гуляць. Это заўсёды трэба. Грудзі, блин, я тебе подглядзеў, як гэта у тебя атрымалася. Я не глядзеў, ён зрабіў. І такі малайчына, я зрабіў. Гаўно нейкае. Чыстой. Што? Як ты гэта рабіў? Ця нафиг. Ай. Але ў мяне атрымліваецца іншае. Ось, была полтораха лідскага класа. Цяпер гэта колькі? Літраў 10. Вот так, бутелька. Нормально. Денчик, музыку. Соника. Вялікі дзякуй, што даглядзелі. Вось я нарэшце зрабіў вось такое маленькае свята. Вырашыў спаліць нафіг гэтае гаўно, якое калісьці было вальерам. І кожны дзень я заязджаю дадому і бачу у гэтае гаўно гваздатае з там нечым набітым, і нічога яно не дапамагае, толькі его колам гаўно просто. Все, разабраў, все, палю, вялікія свята. Якое вогнішча, а? Вось, дзякуй, што паглядзелі. Я спадзяюся, будуць падабайкі. Мабыць, не, да і фіг з ім. Таксама у каментары пішыце, што, мабыць, вам цікава. Я альбо адкажу, альбо у наступным відео. Калі хаце ў відэо, пішыце ў відэо, пакажы нешта цікавае.
моменти, мабуть. Я ще раз дякую. Побачимося. О-о-о. Вау. Ну, пригоже. Головне не опалить все, что на Вову. Не... Вес будет.